Іван Меліш, людзі на балоце. Як тая рабіна цвіла ў гэтае лета Ганна. Яшчэ, здаецца, учора была гарэзна, падлетак. А вось ужо, глядзіце, у самай пары дзяўчына, у самай красе сваёй, калі толькі вырасла. Глядзелі на Ганну, разважалі, і за малым выключэннем прыдзір жанок згаджаліся. Выспела нявеста, нічога не скажаш. Часам пры гэтых гаворках, асабліва жанкі, успаміналі Ганініну маці, нябожчыцу, казалі, што дачка ва ўсім выйшла ў матку, з аблічча, дык як вылітая, і невялікая ростам, і не гладкая, худая, можна сказаць. І плечы, як у маткі, вузкія і рукі тонкія. І косы чорныя, густыя, аж блішчаць, бы намочаныя, і смуглявасць на твары такая ж, і шчочкі таксама ж выпінаюцца. Іншы раз языкі жанок, прыдзір і зайздрозніц не меркавалі, Ганну ніяк нельга было палічыць за кволую. Але пры ўсім тым, нават прыдзіры і зайздрозніцы не пярэчылі, Ганну ніяк нельга было палічыць за кволую. Збоку, з аднаго позірку відаць было. Крамяная ўцімоха дзяўчына, дужая, сіла ўся налілася. Вунь якая пругкая ў хадзе, спрытная якая ў рухах, так і відаць. Маладосць, сіла ў кожнай жылачцы.